Золак павіс на карунках фіранак, пахне блінамі і кавай у ранак. Мама шчыруе на кухні, спяшаецца. Дзень запаліўся, сям'я прачынаецца. Дзённік уважліва сына ўгартае, стужкі ў касічкі дачцэ заплятае, тату кашулю старанна прасуе, белую, надта ж да твару пасуе. Ванна свабодна, сняданак глынулі. У яслі дачушка, у школу сынуля, мужу з сабойка, на працы запара. Цмок, расквяціліся усмешкі на твары. Жонку, матулю і працаўніцу форма чакае, пінжак і спадніца, гальштук, пілотка. Змяніла пазіцыю. У люстра глядзіць супрацоўнік мяліцыі. Б'юць абцасікі па асфальце, на плячах далікатных пагоны. То не жонка ідзе і не маці, капітан з абліччам Мадоны. Людзі, справы, праблемы, падзеі. Не змаўкае жыццё ў правінцыі. І несе ў свет свае ідэі участковы інспектар міліцыі. Зноў гарачыя кропкі наведае, каго трэба павучыць жыць. Па-майстэрску сама расследуе і разбой, і крадзяжы, на пярэднім фронце змагаецца. Ёй участак дастаўся складаны. Яна цяжкасцям усміхаецца, служыць справе шчыра, аддана. Не змаўкае жыццё ў правінцыі. Спраў мільёны да забыцця. Участковы інспектар міліцыі. Не прафесія, стыль жыцця. Вечар павіс на карунках фіраны. Дома сям'я ўжо, спазняецца мама. Тата вячэру даўно згатаваў, брацік дзве казкі сястры прачытаў. Шчоўкнуў замок, капітан на парозе. Погляд ласкавы, а думкі ў нямозе. Цяжкасці ўсе забываюцца дома. Дзеці і муж разлагоджваюць стому. Пыжыцца чайнік, запахла гарбатка. Сцёрлася з твару трывогі пячатка. Жонка й матуля, будзь бласлаўлёна, сіл і цярпення Мадона ў пагонах.